У эфире «Новинный час» мясцовы вас вітае информационная служба телеканала МКТБ. Я Леся Ушакова. Галоўнае сёння. У Беларусі адзначаецца устойлівы попыт на санаторна-здараўленчыя паслугі ў свабоднай рэалізацыі, у тым ліку з боку замежных грамадзян. Міс Беларусь 2020 у маладзежнай адбыўся рэгіянальны кастынг конкурса. Пераможцы вядомыя. У лядовым палацы завяршыліся абласныя спаборніцтвы сярод дзяцей і падлеткаў на прызы прэзідэнта Рэспублікі Беларусь. У Беларусі адзначаецца устойлівы попыт на санаторна-здараўленчыя паслугі ў свабоднай рэалізацыі, у тым ліку з боку замежных грамадзян. У краіне створаны спрыяльны імідж сістэма здараўлення на знешнім турыстычным рынку. Гэта дазваляе штогод павялічваць даходы ад экспарту паслуг, адзначыў дырэктар рэспубліканскага цэнтра па здараўленні і санаторна-курортным лячэнні насельніцтва Геннадзь Балбатоўскі і заявіў аб выразным намеры рэалізаваць праграму па навучанні персаналу санаторыяў і здраўніц англійскай мове. У гэтым годзе арганізаваць такую працу не атрымалася. Як лічыць кіраўнік цэнтра, адна з прычын адсутнасць стымулу ў саміх супрацоўнікаў, так як асноўны кантынгент адпачываючых рускамоўны. Выбар кватэры няма ніякага сумневу. Гэта часам выбар усяго жыцця, яго стылю і спосаб укладання зберажэнняў. Забудоўшчыкаў шмат новабудоўляў дастаткова, асабліва ў сталіцы, а з улікам другаснага рынку прапаноў для жадаючых набыць уласнае жыллё не злічыць. Найбуйнейшы забудоўшчык краіны прапануе вырашыць самае важнае пытанне да канца года і стаць уласнікам кватэры ў самым цэнтры Мінска. На что обратить внимание, выбирая новостройку? Эксперты сходятся во мнении, чем ближе к центру, тем лучше. Понятие «другой конец города» в этом случае не существует. Можно легко и удобно добраться куда угодно. Комплекс «Парк Челюскинцев» в этом плане расположен в идеальном месте. Вдоль главного проспекта столицы сразу у 2 станций метро. И еще один существенный момент. Парк Челюскинцев – это последняя жилая застройка в этом районе. Преимущество выбора жилья отмечает эксперт по недвижимости, директор компании «Вива Капитал» Вадим Тачкин. Все, конечно, хотят новую квартиру, все, конечно, хотят свежий подъезд, все, конечно, хотят... скажем так, соседи, которые тоже купили это за деньги. Да? То есть не получили когда-то и приватизировали за копейки, а действительно приобрели это за свои кредитные, но купили. Это серьезно меняет отношение вот к общей долевой собственности, к общему имуществу. Когда человек это получил, он это определенным образом для себя отождествляет, и когда он это купил, или часть его денежных средств была направлена на то, что он каждый день видит перед собой, наверное, он к этому относиться будет бережней. Из плюсов – экология. Комплекс расположен буквально вдоль границ самого парка Челюскинцев и ботанического сада. Вместе это более 170 гектаров леса, сада, оранжерей и цветников. Важная составляющая зеленого пояса города. При строительстве использованы технологии будущего. Каркасно-блочные дома комплекса – это красота и функциональность. Разница между жилым комплексом и отдельно стоящим домом очевидна. В жилом комплексе нет случайных элементов, которые требуют нормативные документы. Главное отличие – все тщательно спланировано и прежде всего это закрытая территория. Где есть детские спортивные городки, зоны для прогулок и отдыха, велодорожки и велопаркинги, а также современная система видеонаблюдения. Это обеспечивает высокий уровень конфиденциальности и безопасности. Для автомобилистов предусмотрены удобные парковочные места на наземных автостоянках и подземный паркинг. Территория комплекса ограждена художественным дизайнерским ограждением высотой 2 метра. На первых этажах жилых домов расположатся многофункциональные коммерческие помещения, так что пользоваться услугами магазинов, кафе и объектов сферы услуг можно будет, что называется, не отходя от дома. А еще можно стать владельцем не только престижного жилья, но и успешного бизнеса. Все квартиры свободной планировки, их более 20 типов площадью от 32 до 87 квадратов. Все остекление панорамное с тонировкой под бронзу. Все дома оборудованы скоростными бесшумными лифтами фирмы «Отис». Вместо обычных подъездов дизайнерские лобби с местом для консьержа, санитарными комнатами, гостевой зоной и местом для хранения велосипедов и колясок. Поиск жилья эксперты советуют начинать с источника финансирования. Очень мало осталось людей, которые в состоянии купить квартиру, свою первую квартиру, исключительно на собственное накопление, сбережения, без привлечения каких-либо кредитных продуктов. Поэтому, наверное, для начала нужно определить свою платежеспособность. Исходя уже из своих финансовых возможностей, подбирать те варианты, которые соответствуют этой сумме денег, которую можно привлечь в качестве собственного первоначального взноса и того кредита, который можно использовать при покупке недвижимости. Уже исходя из того, какая сумма денег имеется, можно уже дальше смотреть варианты, которые под нее подходят. Все-таки надо отталкиваться от того, что человеку нужно, в чем он нуждается,
Кому-то нужна 100-метровая трехкомнатная, кому-то вполне комфортно будет и в однокомнатной. Купить просто беспроцентная рассрочка от застройщика до 4 лет, взнос от 30%. Оплатить можно кредитом, оставшаяся сумма ежемесячно равными платежами, без справок и поручителей. Если заплатить сразу или с привлечением кредита, существенные скидки. Банки предоставляют до 90% финансирования на срок до 20 лет. Несколько программ. По первой ставка в первый год менее 5%, по второй менее 7% в первые 2 года. Мисс Беларусь 2020 у маладзежні адбыўся рэгіянальны кастынг конкурса. За адборам прэтэндэнтак на ролю першай прыгажуні краіны сачыла наша здымачная група. Рэгіянальны этап кастынгу прайшоў за аншлагам. Паспытаць удачу вырашылі 34 дзяўчыны. Умовы для ўдзельніц галоўнага конкурсу прыгажосці краіны уже шмат гадоў застаюцца нязменнымі. Узрост ад 18 до 24 гадоў, ніякіх татуіровак і пірсінгу. Рост не ніжэй за 174 сантиметры. Прыгажуні не павінны быць замужам і мець дзяцей. Трудности были в дефиле, потому что никогда такого опыта не было. И вот сегодня репетировали, несколько раз не получалось. Но надеюсь, что все хорошо пройдет и все будет нормально. Я настроена только на победу. Я пришла показать свои таланты, что девушка должна быть красива, талантлива, умна. Считаю, что этот конкурс красоты не только показывает девушки, какие они снаружи, но и внутри, показывает их качество. И поэтому говорю всем удачи, всем желаю успехов, чтобы все верили в себя и шли к своей цели. На першым этапе конкурсантки прэзентавалі сябе, расказалі пра захапленні, прадэманстравалі таленты. Не толькі знешнія дадзеныя маюць значэнне. Каралева прыгажосці павінна быць разумнай і бездакорна трымацца на публіцы. Чым толькі не здзіўлялі журы маладыя дзяўчаты. Танцы, спевы, пастаноўкі дзяліліся планамі на будучыню і расказвалі аб сваіх дасягненнях. Только что я была на этой сцене, выступила, очень волнуюсь. На победу не рассчитываю, но может быть, все будет хорошо. Спасибо. Не зря говорят, красота спасет мир. Поэтому сегодня мы имеем возможность увидеть лучших представителей Молодеченского района, которые хотят представить свою красоту, свой ум, свой талант на конкурсе «Мисс Беларусь». И, конечно, мы надеемся, что именно наши представительницы, наши девушки, которые выходцы из Молодеченского района, которые живут в Молодеченском районе, возможно, смогут на самом деле выиграть, победить в конкурсе «Мисс Беларусь». На сцэне прэтэндэнткі на галоўную карону трымаюцца ўпэўнена з мадэльнай паходкай і галівудскай усмешкай. Паказаць сваё хваляванне дазваляюць сабе толькі за кулісамі. Тут рэпетыцыя дэфіле і самапрэзентацыі творчых нумароў. Нягледзячы на тое, што дзяўчыны фактычна суперніцы, атмасфера ў калектыве сяброўская. Яны дапамагаюць адна адной паправіць прычоскі і зашпіліць адзенне. На вешалках вячэрнія сукенкі. Гэта для наступнага этапа конкурсу, а зараз дэманстрацыя свабоднага стылю. Были трудности в том, что о конкурсе я узнала 10 числа, и это был последний день заявок. То есть это было все очень сумбурно, и быстро приходилось искать какую-то фотоматериал какой-то, чтобы сделать презентацию. И, конечно же, перед самим выступлением было волнение. Этот конкурс для меня очень важный. Я хотела посмотреть себя со стороны. Готовиться было не так уж и сложно. Готовилась несколько дней. Апошні этап дэфіле ў вячэрніх сукенках. Перад журы няпростая задача выбраць прыгожых і таленавітых самых-самых. Па іх рашэнні маладзежна прадставіць на абласным кастынгу 4 дзяўчыны. Пашанцавала Тацяне Галоўчыц, Вользе Рабушка, Людміле Салаўёвай і Ганне Мілеўскай. А вось імя «Мисс Беларусь 2020» стане вядома ў маі наступнага года. Алеся Ушакова, Александр Еўскі, Дмитрий Кондратюк, МКТБ. ДАІ шукае сведкаў. 30 лістапада паблізу вёскі Палачаны вадзіцель аўтамабіля «Сітраэн» «Джампер» выехаў на паласу сустрэчнага руху і сутыкнуўся з аўтобусам МАЗ з 4-го аўтапарка «Маладзечна». Дзяржаўтаінспектары просяць сведкаў і відавочцаў гэтага здарэння, таксама пасажыраў аўтобуса па маршруту «Маладзечна-Падлесная» звярнуцца ў аддзел ДАІ па адрасе і тэлефонах, якія вы бачыце на экранах.
17 снежня 2019 года прамую тэлефонную лінію правядзе начальнік Малодзешинскага районнага аддзела ўнутраных спраў падпалкоўнік міліцыі Вадим Сергеевич Прыгара. Задаць пытанні можна будзе з 15 до 17 гадзін па тэлефоне 8017 677 01 60. Пераможцы вядомыя. У маладзежна-лядовым палацы завяршыліся абласныя спаборніцтвы сярод дзяцей і падлеткаў на прызы прэзідэнта Рэспублікі Беларусь. Хто будзе прадстаўляць сталічны рэгіён на рэспубліканскім турніры, у рэпартажы нашага карэспандэнта. У дывізіёне А спаборнічаюць хакеісты, якія маюць магчымасць займацца ў фізкультурна-спартыўных установах са штучным льдом. Але сёння ўсё адносна. Каманды, у чыіх гарадах няма лядовых арэн, ездзяць на трэніроўкі да суседзяў. Дваровыя каткі пры цяперашніх зімах праіснуюць максімум тыдзень за ўвесь сезон. У маладзечні спаборнічалі на працягу тыдня 7 каманд. Балельшчыкі актыўна падтрымлівалі ўсіх. Мы пришли с классом, чтобы посмотреть на вообще всю битву за эту золотую шайбу. Я первый раз на хоккее, так что не могу сказать точно, кто выиграет. Вообще игра очень интересная, потому что команды довольно как-то быстро на льду ездят. Интересно наблюдать. Смотришь в один момент шайба тут, а в другой момент она уже на другом конце поля. Пришла сюда со своими одноклассниками и подружками. Вообще, впечатление от игры просто замечательно, потому что, это в любом случае интересно, это хоккей. У фінале сышліся каманды Салігорскай, Барысава. Адны з фаварытаў турніру жодзінскія хакеісты прайгралі гарнякам з футбольным лікам 3-2 і ўжо з трыбун балельшчыкаў назіралі за гульнёй. Салігарчане давялі сваю пераможную серыю да канца. З лікам 4-3 завяршыўся фінальны матч, і каманда з горада беларускіх калійшчыкаў будзе абараняць гонар сталічнай вобласці на рэспубліканскім турніры. Цяпер разбор палётаў разам з трэнерамі ў партыі трэніроўкі і надзеі на месца ў прызавой тройцы. За финальную игру немного обидно, да, проигрывали, но почти сравняли счет, немного не хватило времени. Так, в целом выиграли всех, только проиграли Солигорску. Команда настроена очень хорошо выступить на республиканских соревнованиях. Поскольку мы старались здесь показать лучший результат, и показали. Конечно, расслабились, немножко позабивали нам, старались, чтобы выиграли. Было тяжело, все команды сильные с каждым годом. На ўрачыстай цырымоніі закрыцця турніру былі адзначаны лепшыя хакеісты, а граматы, кубкі і медалі атрымлівалі каманды Салігорска, Барысава і Жодзіна. З 2 па 8 студзеня ўжо ў новым годзе адбудзецца традыцыйны калянны турнір, на якім лепшыя каманды рэспублікі пазмагаюцца за права стаць лепшымі. А ў лютым лядовы палац Маладзечна прыме хакеістаў дывізіёна групы Б, дзяцей і падлеткаў старэйшай і малодшай групы на чарговы абласны турнір. Очень важно сегодня развивать не только такой турнир, а вообще массовый спорт и детский спорт. У нас в стране, в частности в Минской области, создаются все условия для того, чтобы можно было развивать физкультурно-спортивные движения. Алла Маркелова, Алексей Андреевский, МКТВ. Наперадзе падрабязны прагноз надвор'я, не пераключайцеся. Усяго добрага і да сустрэчы ў эфіры.